Жывучы ў Польшы і, магчыма, ўжо маючы польскі пашпарт, магчыма, не плануючы вяртацца ў Беларусь, Кныровіч не служыць інтарэсам дэмакратычнай будучыні краіны, па майму сціпламу меркаванню. А яго экспертыза – гэта паверхнасная і несумленная спроба абяліць тых, хто падтрымлівае рэпрэсіўную сістэму. Прыкра, але ён не адзін лье ваду на млын рэжыму, хапае ў Машэнскага і іншых оборонцев-заступников. Машенский – это очень талантливый бизнесмен, очень талантливый. Мне здаецца, што ў Машэнскага найбольш здаровы бізнес, які ён выбудоўваў шмат дзесяцігоддзяў. Ці была там дзяржаўная падтрымка, ці была там падтрымка з боку Лукашэнкі, вельмі складана сказаць, але гэта значная і здаровая частка беларускай эканомікі. Поэтому это с нуля построено, это не дало государство, это обычные кредиты, ничего, что можно считать какими-то особыми условиями. Да? Ён адзін з найбагацейшых людзей Беларусі, выдатны бізнесовец, адзін з найбольш вядомых. Што тычыцца нас, то мы не ацэньваем Машэнскага як асобу ці бізнесмена. Мы разглядаем яго толькі праз прызму закона, этыкі і парядачнага бізнеса.